Так, гэта добра. Трэба яшчэ дапоўніць. А можа гэта дапісаць? Не. Добрый вечер, сябры, прывітанне, Топачка. Ну, трэба ж яшчэ падумаць. А можа так? Топа, здаецца, нейкай вельмі важнай справай займаецца. Топа, прывітанне. О, Рысячка, прывітанне. Ой, якая ты сёння прыгожая. Рысячка, ты так цудоўна апранута. Одно задавальненне глядзець на цябе. Правда? Вау, у мяне якраз новая сукенка. Ой. Як гэта ты заўважыў? Вялікі дзякуй, Топа. Ой, Рысячка, ты вельмі прыгожая. Ой, і сукенка табе вельмі пасуе. Дзякуй. У мяне ажно настрой паляпшаецца ад тваіх слоў. Але ты нейкі сёння незвычайны. Топачка, раней ты прыемных слоў не казаў. А зараз заўсёды буду гаварыць. Рысячка, з гэтага дня пачынаю. І чаму гэта ты так змяніўся, Топа? Так. О, а што гэта за паперкі на стале? Табе нехта напісаў ліст, каб ты пахваліў мой знешні выгляд? Паказвай. Не, Рысячка, не. Гэта мой спіс добрых слоў. А навошта табе спіс, Топа? Мне здаецца, што добрыя словы мы і так памятаць павінны. Рмоў. Згодны. Але я праводжу невялічкі эксперымент. Які гэта такі эксперымент? Рмоў. Рысячка, я пачуў, што калі кажаш чалавеку добрае слова, то ў яго паляпшаецца настрой. Сапраўды, Топа, ты мою сукенчку пахваліў, і ў мяне адразу настрой зняўся. Вось, Рысячка, бачыш? А спіс мне патрэбен для таго, каб ніколі не забывацца на добрыя словы. Я яго буду насіць з сабой. Ён стане маім дапаможнікам. У патрэбнай сітуацыі адкрыю яго і выберу тое добрае слова, якое мне патрэбна. Нічога сабе, як ты ўсё прадумаў. А давай і мне спіс зробім, Рмоў. Ого, Рысячка, мне трэба яшчэ свой дапісаць, во. Я придумала, Топа. Давай я табе дапамагу зрабіць твой спіс, а ты мне пасля мой. Ці нават, можа, разам агульны зробім, Рмоў. Ну, давай. Так, якія добрыя словы я ведаю. А якія там ёсць ужо? О, малайчына ёсць, напрыклад. О, придумала. Давай запишем, калі ласка. Будем выкарыстоўваць, калі неабходна штосьці ў кагосьці пазычыць. Ага, добра, гэта слова дапішам у нас спіс. Якія яшчэ ведаеш? А дзякуй ёсць? Дзякуй. О, няма. О, таксама дапішу. Трэба добра падумаць, каб у спіс трапілі самыя прыгожыя і прыемныя словы. Так, Рысячка, давай лепш паглядзім на тое, якія словы ўжо ёсць. А зараз прыйдзе Маша і дапаможа. Цудоўна. А ведаеш, я яшчэ штосьці придумала. Што? Слово новае. Не, ты ж кажаш, што добрыя словы паляпшаюць настрой. Тады давай палепшым настрой Машы. Так, я згодны. Добрыя словы заўсёды прыемна казаць, асабліва сябрам. Дамовіліся. Давай тады пакуль паглядзім твой спіс, а пасля сустрэнем Машу. Давай. Так, вось глядзі. Глядзі. Ой, прывітанне, сябры, прывітанне, Рыся, добрый вечер, Топа. Прывітанне, наша любая Маша.
Добрый вечер, сяброўка. Якая ты... О, прыгожая. Яшчэ і вельмі добрая. И разумная. Ты ленавітая. А яшчэ... Так, пачакайце, я больш не прыдумала. Дякуй, Топа, дякуй, Рыся. Пачастуйцеся цукеркамі за такія добрыя словы. Мне вельмі прыемна. Вы мяне так цудоўна сустрэлі, ажно настрой падняўся. А я казаў, эксперымент сапраўды атрымаўся паспяховым. Які эксперымент? Я сёння глядзеў тэлевізор, и в одной программе рассказывали, что добрые слова поляпшают настрой. Так. Вядома, Топа, чуць добрыя словы заўсёды прыемна. І мне, і табе, і Рысе таксама. Ці вы не згодны са мной? Згодны, Маша, згодны. Рмал. Мы вырашылі з Рысей нават спіс добрых слоў напісаць, каб карыстацца імі ў пэўнай сітуацыі. Так. А навошта вам спіс? О, это вельмі практычна. Патрэбна сказаць штосьці прыемнае. Зазіраеш у спіс, знаходзіш неабходнае слово, а пасля настрой твайго суразмоўцы паляпшаецца. Ты, Топа, усё добра прыдумаў, але не ўлічыў аднаго. Чаго? Мы нешта не так робім. Добрыя словы трэба казаць ад сэрца, а не па спісе, разумееце? А чаму спісам нельга карыстацца? Таму што добрыя словы павінны быць не ў спісе, а ў вашых разумных галоўках. Чалавеку ад таго і робіцца прыемна, што вы кажаце добрае слова шчыра. Гэта значыць, што спіс не патрэбны, а неабходна рабіць так, як адчуваеш. Так, Топа, добрыя, шчырыя словы – гэта цудоўныя словы. З іх дапамогай можна і падзякаваць, штосьці пазычыць ці папрасіць прабачэння. І добрыя словы на самой справе чароўныя. І казаць іх трэба заўжды, а не ў якой-небудзь пэўнай сітуацыі. Вашым сябрам, напрыклад, заўсёды будзе прыемна, калі вы іх пахваліце ці падзякуеце нават за якую-небудзь дробязь. Мы будзем вельмі старацца, Маша. Вельмі, Рмал. І вы, сябры, таксама памятаеце. Добрае слово, цудоўнае слово. Яно прыемнае ў любых абставінах. Калі спіс нам ужо не патрэбны, тады давайце разам глядзець цікавы мульцік. А ты, Топчка, пачастуй мяне цукерачкай. Калі ласка. Пасля мультика. А зараз час рыхтавацца да адпачынку. Мыем тварыкі, чысцім зубкі. А потым кладзёмся ў ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Рмал. Салодкіх усім сноў. Дабраныч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні тень, сонны тень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясе, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы.